Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Гэта праграма Гендер-Гэп, дзе самым галоўным чалавекам з'яўляецца наша гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Добрый дзень, спадарня Ірына. Добрый дзень. Ну што ж, шмат тэмаў вы накідалі нам для сённяшняга абмеркавання. Нават не ведаю, з чаго пачаць. Давайте больш такія тэмы, як гэта сказаць, такие, которые притягивают увагу, мы на поздней покинем, хотя тут усе темы важные. Але давайте, может быть, почнем с такой не дзіўнай, мне падаецца, ситуации, якая здарылася на тыдні у Беларусі, дзе у Полацку адмянілі подлеткавы фэст этих, як яны правильно там называются, этих дзяцей, якія косплеем займаюцца, да, вось гэта вот что такое, за прапаганду неправільных каштоўнасцяў. Там нібыта прыйшоў новы кіраўнік Палаца культуры, дзе планавалася правесці гэта мерапрыемства, і ў яго вот раптам прачнулася нейкая чуйка на неправільныя каштоўнасці. Бондарова укусіла яго там, ці што з ім здарылася, халера яго ведае. Але вот сам факт, вот наколькі ён адметны, дзіўны, вот ці вот мае сэнс нам з вами у межах нашай праграмы гэта абмяркоўваць? Нам дакладна мае сэнс гэта абмяркоўваць, і гэта так дыягназ таму грамадству, таму стану зараз вось гэтай грамадскай начальніцкай думкі, калі яны баяцца ўсяго і перш за ўсё таго, што іх абвінавацяць у вось прапагандзе неправільных каштоўнасцей. Ну, як вы разумееце, ніякага спіса правільных каштоўнасцей, вось з якім можна было б зверыцца і паглядзець, а вось гэта падыходзіць альбо не падыходзіць, няма. І таму, значыць, прыходзіцца як бы прымаць рашэнне самім. А так і нават тая Бондарова, яна паказвае, што лепей тут ужо як бы перастрахавацца, ужо, значыць, не пускаць нічога, не дапушчаць нічога, каб, чаго б не было. І зразумела, што гэта зусім бяскрыўдны фэст, у ім няма не тое, што нічога апазіцыйнага, там няма нічога, не ведаю, там і патэнцыйна рызыкоўнага для ўлады. Але ўлада, зараз так усяго баіцца, і перш за ўсё яна баіцца чагосьці таго, што адхіляецца ад гэтай генеральнай лініі, што вось згодна ўжо вось менавіта, гэта ж зусім дзеці і падлеткі такога малодшага ўзросту. Значыць так, гэта анімэ-фестываль павінен быць, гэта такое у нас у Беларусі ёсць такі досыць вядомы анімэ-форум, і вось яны хацелі зрабіць гэту касцюміраваную вечарынку, вось косплей, калі людзі пераапранаюцца максімальна дакладна у адзення там улюбёных герояў камп'ютарных ігр, там фільмаў, серыялаў, кніжак і гэтак далей. Але так, раптам гэта скажуць, што гэта не, значыць, традыцыйныя каштоўнасці, таму не трэба, таму давайте забаранім. Я думаю, што моладзь атрымала вельмі зараз такі добры урок, што у той краіне, у якой зараз, значыць, вось яна жыве, забаронена ўсё тое, што, значыць, не ўпісваецца у самыя такія жорсткія рамкі. І вось можа праз такі вось дзеянні будзе зразумела вось гэтая існасць сённяшняга рэжыму. Вось, сапраўды, я і хацеў звярнуць, можа быць, увагу тут, можа быць, не столькі на гендерны аспект, колькі у пэўным сэнсе на палітычна-ідэалагічны, але ў тым сэнсе, што ўсё ж такі ад 20-го года прайшло 4 гады амаль што. За гэты час выросла, умоўна кажучы, новае пакаленне, каму там было там 11, умоўна кажучы, 12 гадоў дзеці, то зараз ім 15 гадоў, 16. Яны нешта пачалі ўсведамляць, ім нечага хочацца, нейкай актыўнасці.
і тут оказывается, что краіна, у якой яны жывуць, гэта не краіна для жыцця в прынцыпе. Безумоўна. Гэта не краіна, дзе ты можаш, вот табе падабаецца аніме, от я хочу косплей там замуціцца, а нет, а БРСМ табе даў дазвол, а якія там колеры спалучэння ў тваім косплеі гэтым ёсць. Вот людзі з аднаго боку пачынаюць намацаваць межы, дзе што можна ім рабіць, дзе не можна, з другого боку яны вось пачынаюць атрымліваць такой ідэалагічнай некай дубінкай па галаве, дзе ім указваюць іх месца. Так, ёсць жа такія моладзевыя блогеры, якія пішуць, а вось усё ў Беларусі можна, усё магчыма, а значыць, няўжо тут штосьці такое адбываецца, няўжо кагосьці за штосьці караюць. Ну вось людзі атрымалі. Яшчэ раз, гэта вельмі бяскрыўднае, гэта на самой справе дзіцячы ранішнік, дзіцячая імпрэза, дзе вось падлеткі малодшага падлеткавага ўзросту перапранаюцца у любімых герояў і як бы бавяць час. Але і гэта ўжо зараз, а як вось гэта будзе там стасавацца, думае гэты там кіраўнік гэтага палацу культуры, а як яно будзе стасавацца з ідэалогіяй, з гэтымі традыцыйнымі каштоўнасцямі, а там раптам гэта штосьці там да святога Валентына можа мае там нейкія адносіны, альбо там, не ведаю, да Хэллоуіна, а гэта ж як бы дрэнна, гэта немагчыма. Таму вось так вось менавіта праз вось зусім такія бяскрыўдныя справы, закон свайго свайго вольнага часу, сваіх там нейкіх хобі, сваіх там улюбёных спраў, моладзь і бачыць, што на самой справе гэта зусім не краіна для жыцця. Згодная з вами? Давайте уже, паколькі мы про подлеткаў на гэты перыяд загаварылі, про тое яшчэ паговорым, што у Беларусі увядуць крымінальную адказнасць за прагляд дзіцячага порно. Здавалася б, калі гэтага не было, то даўно пора. Цалкам згодная, што з дзіцячай парнаграфіі трэба змагацца і як мага рашучай і як мага эфектыўней. Але глядзіце, гэта распаўсюд, не распаўсюд, гэта спажыванне дзіцячай парнаграфіі без мэты распаўсюду. Гэта значыць, што гэта вось гэтыя канчатковыя спажыўцы, якія, па-першае, гэта зразумела, вось гэта низ гэтай піраміды, гэта не тыя, тыя, хто гэта ўсё ствараюць, не тыя, хто гэта арганізуе, не тыя, хто вось усю гэтую сістэму зладжваюць, гэта менавіта вось гэтыя канчатковыя спажыўцы. І тут яшчэ, а наколькі давер вось нашай міліцыі, што не падкінуць, напрыклад, камусьці вось гэтую дзіцячую парнаграфію, бо вось гэта ж, мы ж ведаем шмат такіх прыкладаў, так было і з наркотыкамі, і з чымсьці яшчэ, вось калі менавіта чалавеку гавораць, не, ты не распаўсюджваеш, але ты сам, значыць, гэта ужываеш, і гэта ўжо таксама склад злачынства. Таму, канешне, трэба змагацца з дзіцячай парнаграфіяй, але я не ўпэўнена, што гэта вельмі такі эфектыўны спосаб. Але глядзіце, колькі тут маніпулявання. Па-першае, як бы Міністэрства ўнутраных спраў гавораць, вось глядзіце, мы як бы змагаемся. Вось мы робім штосьці. Потым тут яшчэ у якім кантэксце гэта ўсё падавалася. Што значыць, вось той адказны чын, які гэтым займаецца, ён, значыць, злятаў у Вену на канферэнцыю і адтуль, значыць, такі ідэі прывёз. Значыць, вось першае, што Беларусь будзе змагацца менавіта з тымі, хто не распаўсюджваюць, а карыстаюцца самі, а па-другое, гэта ідзе ў звязку з тым, што Беларусь яшчэ таксама змагаецца з прапагандай педафіліі і нетрадыцыйных сексуальных каштоўнасцей. Мне здаецца, што гэтая дзіцячая парнаграфія была нават проста такой інфармацыйнай нагодай, а далей пашлі, значыць, галоўныя тэзісы. Глядзіце, якая тут як бы маніпуляцыя.
А педафілія гэта медыцынскі дыягназ, гэта такая паталогія медычная, якая азначае цягу, сексуальную цягу дарослых людзей да дзяцей. І гэта яшчэ раз, гэта медыцынскі дыягназ. У праве юрысты, супрацоўнікі Міністэрства ўнутраных спраў не павінны нават карыстацца такім тэрмінам, бо ён не іх тэрмін, ён яшчэ раз тэрмін медыцынскі. Яны павінны гаварыць вось о злачынствах супраць там полавай недатыкальнасці дзяцей, пра сексуальны гвалт у адносінах да непаўналетніх і гэтак далей. Калі яны гавораць педафіліі, яны як маніпулююць? Гэта як быццам тыя людзі, вось хворыя на галаву, якія, значыць, не могуць вось з сабой як бы штосьці там зрабіць, і таму, значыць, вось у нас ёсць такія злачынствы. А на самой справе вось усе гэтыя злачынствы супраць полавай недатыкальнасці дзяцей, сапраўдных педафілаў там значная меншасць. На самой справе гэта у значнай большасці звычайныя мужчыны без усялякіх медыцынскіх дыягназаў, але яны беспакараныя, яны упэўнены, што ім за гэта нічога не будзе, і яны вось гэтым займаюцца. Таму, калі вось медыцынскі чын гавораць педафілія, а не злачынствы супраць там палавой недатыкальнасці дзяцей, гэтым ён ужо маніпулюе. Ну і трэцяе, у звязку з гэтым праз костку нетрадыцыйныя сексуальныя адносіны. Но тут ужо мы шмат разоў пра гэта гаварылі. Ну, па-першае, ніякія яны не нетрадыцыйныя, яны былі спрадвеку, колькі існуюць людзі, у іх былі і гомасексуальныя, і гетэрасексуальныя адносіны. Гэта ні ў якім разе не прыдумка там 20-го стагоддзя, альбо тым больш 21-го. Да, я пераб'ю. Каму хто сумняецца, можа пачытаць гісторыю. Напрыклад, рымскіх вось адносінах. І нават пра антычную Грэцыю, і нават яшчэ раней. Таму, гаварыць, што гэта нетрадыцыйныя адносіны, гэта ўжо маніпулятарства, але вось што больш яшчэ, на мой погляд, як бы не павінна быць, гэта тое, калі вось менавіта дзіцячая парнаграфія, калі злачынства супраць полавай недатыкальнасці дзяцей ідуць у звязку з ЛГБТ тэматыкай. Гэта, канешне, зусім іншае. Гэта не злачынства, не медыцынская паталогія, гэта зусім нармальная сексуальная ідэнтычнасць. І вось калі міліцэйскія чыноўнікі, міліцэйскія прадстаўнікі так гэтым маніпулююць, гэтым яны вось хочуць пасеяць сумнеў у грамадства. Вось яны гэтым узмацоўваюць ксенафобію і гэтак далей. І глядзіце, ўсё гэта робіцца пад шыльдай вось барацьбы за правы дзяцей. Як быццам вот усё такая добрая беларуская дзяржава, вось тут яна яшчэ, значыць, узмацняе крымінальную адказнасць, але на самой справе гэта неэфектыўная барацьба, і на самой справе дзяржава маніпулюе грамадскай думкай, вот сее гэтую ксенафобію паміж беларусамі, і гэта, зразумела, недобра. Вось, дарэчы, пра медыцынскія дыягназы, вот вы сказалі, і пра тых вось, хто педафілія, звязку і гэтак далей. Мне падаецца, што у звязку з гэтым, калі яны ўжо ідуць, хочуць ісці да канца ў гэтым пытанні, ім трэба праверыць медычна усіх гэтых вось амапаўцаў і ўсіх астатніх супрацоўнікаў сваіх так званых сілавых структураў, якіх адно ў галаве: я табе сейчас дубінку ў задніцу засуну. Можа быць, яны ўсе хворыя людзі там, дзе-то педафілы на падсвядомым узроўні. Вось думаю, што лепей, конечно, спытаць псіхіятраў, псіхолагаў і гэтак далей, але я думаю, што гэта таксама мы зараз рацыяналізуем і вось думаем, як быццам нармальныя людзі могуць сябе так весці. А я думаю, ўсё ж такі большая частка вось тых, каго вы пералічылі, псіхічна здаровыя людзі. Але яны настолькі ў іх каштоўнасці
яны можа хворыя на свае каштоўнасці і яны настолькі ашушаюць сябе беспакаранымі, што яны на самой справе сарваліся з павадка, і вось усе тыя, не ведаю, там культурныя звычкі, там цывілізацыйныя звычкі, якія ў іх былі, яны зараз адбросілі, таму што яны ўпэўнены ў сваёй беспакаранасці, а не таму, што яны вось менавіта хворыя псіхічна людзі. Можа, яны не хворыя, як вы сказалі, гэта ж прадвеку ёсць просто схільнасці такія, вось у такой сітуацыі экстрэмальнай праявіліся. І вось, я так разумею, задача грамадства і задача ўлады гэта не даваць праяўляцца гэтым вось зусім такім жывёльным пячэрным інстынктам, а задача грамадства і задача ўлады наадварот, праяўляць у чалавеку лепшае, што ёсць, вось менавіта такое культурнае, а не даваць перш за ўсё вось гэтым людзям са зброяй у руках уяўленне пра тое, што яны могуць усё, што яны беспакараныя, што яны дзейнічаюць згодна, значыць, там мэтамі улады і гэтак далей. Мы вернемся яшчэ да тэму медычных дыягназаў, але я просто хочу трошечку збочыць, каб мы про гэтую тэму не забыліся, тому что мы з вами хотели і раней яе узгадаць, але неяк усё не хапала ці часу, ці там сыходзілі на іншыя тэмы. Звернемся да России, але один раз і просто таму, што яно ў звязку з таксама фемінісцкім такімі наратывамі. Стваральніца фемінісцкага спектакля «Фініст Ясны Сокол» Женя Бярковіч і Святлана Петрайчук прысудзілі вялікія тэрміны за нібыта апраўдванне там тэрарызму і там што яны там, як там яны любяць казаць, там СВО гэтае іхняе нейкім чынам там что-то там неправільна яго разумелі, гэтак далей. Што гэта не так, і ці мае гэта дачыненне у тым ліку і да беларускага грамадства эта сітуацыя? Мае дачыненне, на жаль, і да, тут шмат такіх момантаў, пра якія я б хацела бы сказаць. Можа, я пачну з таго, што гэта было прысуд гэты 6 гадоў Святлане Петрайчук і Жені Бярковіч менавіта за апраўданне тэрарызму. Гэта было 8 ліпеня, а 8 ліпеня вось усё у нас сёння звязана у, значыць, Расіі вось гэтае свята святых Пятра і Февроніі. Гэта вось тая замена святому Валентыну, якую, значыць, вось яны прапаноўваюць. Там і менавіта 8 ліпеня і была гэтая, значыць, вось калі бамбілі Кіеў і менавіта вось гэтую дзіцячую бальніцу. Таму ніякія святы, у тым ліку святы каханні і вернасці, як гэта пазіцыянуецца ў Расіі, яны не перашкаджаюць рабіць усе гэтыя жудасныя рэчы, якія зараз Расія робіць. Але так, вернемся вось менавіта да гэтага спектакля. Спектакль «Фініст Ясны Сокол». Мы адзін раз пра яго гаварылі, калі, гэта было ўжо, можа, там паўгады таму, альбо яшчэ, калі вось былі суды, і я вось раю нашай аўдыторыі, можа, альбо знайсці менавіта вось гэты спектакль у інтэрнэце, ён ёсць, яго даволі як бы проста знайсці, альбо нават, пачытаць кніжку «Фініст Ясны Сокол» і паглядзець на вось гэтую рускую народную сказку вось менавіта ў тым ліку праз сучасныя каштоўнасці. Не абавязкова нават праз фемінісцкую прызму, хаця таксама яна там кідаецца ў вочы, але нават пра сучасныя каштоўнасці. І калі вось паглядзіш гэты спектакль, зразумееш, што там няма ніякага апраўдання тэрарызму. Гэта я не ведаю, як любы там антыфашысцкі спектакль гаварыць, што вось, значыць, гэты спектакль, ён прапаведуе фашызм. Гэта, прапаганда ж яна так робіць. Яна ж гаворыць на чорнае белае, на белае чорнае. Яна ж не гаворыць на чорнае, ой, гэта не зусім чорнае, гэта тут ёсць такого шэранькага. Нет, яна
яна гаворыць, а гэта белая, і тады ты на гэта глядзіш і думаеш, ну гэта можа, я нічога ў жыцці не разумею, калі вось тут на чорнае гавораць белая. Не, конечно, гэта спектакль, яшчэ раз, ніякага апраўдання тэрарызму там няма, а ён паказвае, як на самой справе сучасныя расійскія жанчыны могуць быць уразлівыя да вось вярбоўкі тэрарыстаў. Там, канешне, паказана, што расійскіх жанчын вярбуюць, і гэта цэлая сетка. Гэта ўсё, гэта не тое, што там нейкія выпадковыя кейсы. Гэта менавіта вось такая сістэма, і гэтыя жанчыны вярбуюцца і для таго, каб абслугоўваць гэтых баевікоў, і для таго, каб, значыць, нараджаць новых баевікоў, і каб самім, значыць, ісці там рабіць нейкія тэракты і гэтак далей. Але чаму вось я думаю менавіта такі жорсткі прысуд і нават наогул прысуд 6 гадоў за спектакль, які ў 2022 годзе быў прызнаны лепшым спектаклем расійскім, і вось гэтую залатую маску атрымаў. Вось зразумееце, вось сітуацыю ў 22 годзе гэта лепшы спектакль, а ў 24-м рэжысёрка і драматургіня яны атрымліваюць па 6 год за, значыць, нібыта за апраўданне тэрарызму. Ён наабарот вось паказвае, што сучасная Расія яна робіць сучасных маладых жанчын вось уразлівымі да гэтых метадаў вярбоўкі і паказвае не тое нават, што гэты спектакль там крытыкуе там сучасную гендерную палітыку Расіі. Не. У яго іншыя каштоўнасці. Ён паказвае, што тыя ж самыя расіяне хочуць жыць па іншых каштоўнасцях, не па тых, якіх зараз улада ім, значыць, прапаноўвае. І вось гэтыя каштоўнасці, якія паказваюць, што мір на самой справе складаны, што трэба арыентавацца на людзей, што трэба ўлічваць патрэбы, інтарэсы, каштоўнасці людзей. Гэтая сістэма каштоўнасці прывабная. І вось я думаю, што менавіта гэтага спужалася расійская ўлада, і вось яна не хоча, каб расіяне мелі такія прыклады. І вось я думаю, што гэта на прыкладзе, на досведзе Беларусі нам гэта вельмі зразумела, што не трэба быць прафесіянальнымі рэвалюцыянерамі, каб быць небяспечнымі для ўлады. Можна ставіць спектаклі, можна там пісаць п'есы, можна пісаць кніжкі там і займацца журналістыкай, але прапаноўваць іншую сістэму каштоўнасцей і паказваць яе суадносіны з сучасным светам і прывабнасць для грамадства. І вось тады для сістэмы гэтыя людзі становяцца ворагамі, а сістэма ж яна хоча ворагаў. Вось калі ў цябе ёсць ворагі, мы пачыналі калі з гэтай дзіцячай барацьбы з дзіцячай парнаграфіі. Як быццам гэта ж вельмі добра на самой справе. Вось буду змагацца з дзіцячай парнаграфіі. Але на самой справе для сістэмы гэта пошук ворагаў, гэта апраўданне таго, што вакол нас ворагі, яны хочуць нам, значыць, дрэннага, і таму, значыць, мы будзем узмацняць рэпрэсіі, ціск, кантроль, прапаганду і гэтак далей. Можа, калі б не было гэтых ворагаў, так, можа, і гэты анімэ-фэст быў бы дазволены. Але паглядзіце, у нашых же, вакол нашых межаў уже ворагі, таму не, лепей не будзем, бо з усіх бакоў ворагі. Канешне, а то раптам гэты касплей пахісне рэжым. І ўсё, і што ж, расціснуцца пальцы пасінелыя і страціць уладу. Гэта наогул штосьці іншае. Гэта вось, як вы сказалі, не БРСМ, не піянеры, не гэты патрыятызм. Гэта штосьці іншае. А для чаго сістэме іншае? А там раптам гэта іншае будзе прываблівае для гэтай моладзі. Не, яны ж ніякай там шчырай канкурэнцыі яны не хочуць. Яны хочуць толькі вось такую манаполію. І да медычных дыягназаў вернемся. Днямі калі ўжо тут прапаганду таксама ўзгадывалі, у матча лукашэнкаўскай прапаганды Азаронка у гасцях быў нейкі ноунейм, не ведаю, хто гэта такі,
но у заронка ўсе пераважная большасць такія там, ну акрамя сусветна вядомага дикпік депутата Гайдукевича, вообще стаць нейкі там Михеев, які, я цитую, пачаў расказваць про тое, что для нас, ну для кого, видать для яго со заронком, для нас образ женщины это образ матери, образ жены, образ преданного человека. На Заходе, Михеев попередживая, на Западе женщина разнузданная ведьма, она хохочет, крый Боже, хохочет, ничего не боится, ведет себя вызывающе, абсолютно развратно. Вот до чего дожилище. Короче, ни Михееву, ни тем больше матча пропаганды дарно заставить не будем. Там уже все зразумело. Але вот громадству, якое вот все гэта и ретранслюе, и споживая, вот можно поставить? Ну, я зайшла на гэты YouTube сюжэт, там асаблівага грамадства не было, бо мне здаецца, я заходила праз некалькі дзён пасля вось гэтага эфіру, і там было каля 9 тысяч праглядаў. Ну, а гэты ж Сергей Михеев, гэта ж расійскі каментатор, расійскі эксперт. Таму, значыць, на яго заходзяць менавіта вось расіяне, і па гэтых, значыць, каментарах гэта было дакладна відаць, но калі гэта 9 тысяч вось расіяны, можа там сярод іх не ведаю 300 беларусаў, то гэта дакладна не грамадства, і якраз ну тады з грамадствам усё ў парадку, бо ніякай папулярнасці такі вось шоу яны не паказваюць. Ну, Сергей Михеев, я ведаю такога, як быццам эксперта, ну, каб называцца экспертам, у яго няма падставаў на самой... Як это няма падставаў? Вы бачылі, што ў яго за спиной? У яго цэлы іканастас там стаіць вось этих розных там праваслаўных. Ну, а я паглядзела спецыяльна, вось які ў яго ёсць як бы аб'ектыўныя высновы, каб называцца экспертам. Няма, ён там не даследчык, ён нават там ні кандыдацкай, ні тым больш доктарскай не абараніў на гэтую тэму. Ён ніякіх артыкулаў як палітолог не пісаў, на навуковых канферэнцыях не выступаў. Ён быў гэтым самым паліттэхнолагам, прапагандыстам, ну, работал там дзесьці на медыйных ресурсах. Але гэты чалавек, ну, зразумела, ён на баку Пуціна, ён апраўдвае вайну, і ён ну, не даволі часты госць, але тым не менш госць эфіраў Салаўёва на расійскім тэлебачанні. Таму зразумела, што ён для Азаронка, ён такі, ну, эксперт. Вось з якім ён можа там штосьці абмяркоўваць. У чаму вось менавіта такая там была рыторыка, там мне было дакладна першага сказу. Значыць, Азаронак пачаў з таго, што паўтарыў цытату Пуціна пра тое, што сучасная Еўропа – это сатанінскі свет. Ну, вось у рыторыцы сатанінскага свету яны сталі размаўляць. Там наогул былі там ваўкалакі, гэтыя перавёртышы і гэтак далей, таму тое, што там былі ведзьмы, ну, гэта як бы ўпісвалася ў рыторыку. Менавіта вось такімі, ну, не хочу все ж таки гэтых словаў паўтараць, Михеев называў, зразумела, перш за ўсё жанчын еўрапейскіх палітыкаў, якія устойліва, трывала выступаюць за дапамогу Украіне, за ваенную дапамогу Украіне. Вось гэта ён меў на ўвазе і эстонскую прэм'ер-міністрку, і Урсулу фон дер Ляйнер, і, значыць, Джорджі Мелоні, ну, вось усіх жанчын-палітыкаў, якія вось дакладна кажуць, што мы будзем дапамагаць Украіне столькі, сколькі патрабуецца. І, зразумела, гэта не яго ролевыя мадэлі, і вось даже паглядзіце, вы калі цытавалі, там было, ну, так, ён падзяліў усіх жанчын на правільных і неправільных. Прапаганда гэта як бы вельмі часта робіць, гэта і беларуская прапаганда робіць.
робяць. І вось глядзіце, правільныя жанчыны, ну зразумела, гэта маці, а вось вы зараз зачытвалі преданный чалавек. Ну маецца на увазе, ну чалавек преданы мужчыне. Я так зразумела. А вось з таго боку гэта няправільныя жанчыны, якія не толькі што хахочуць, яны нічога не баяцца. І вось тое, што значыць жанчына можа вось не быць згодна з гэтымі гендернымі стэрэатипамі, такой ціхай, паслухмянай, незаўважнай і гэтак далей, а можа, значыць, ну громко прамаўляць сваю думку і, значыць, вось нічога не баяцца, гэта, канешне, для Михеева так вельмі дзіўна, і такія жанчыны, якія дэманструюць такія паводзіны, ну зразумела, ён хутчэй іх баіцца, таму ён называе іх так, як іх называе. Ну да, як это там у іх уяўленні жанчына гэта як там 3К, да? Киндер, сябар чалавека. Сябар чалавека, удобная в быту. Ну да, ну вот ён же говорил, преданный человек. Там же вот гэта і гучала, что вось галоўнае быць преданным вот таму мужчине, с которым, значит, ты побач і так далей. І вось я тут яшчэ хацела такі момант сказаць, вось гэта варта, я думаю, зазначыць, на самой справе вось тых жанчын, якія мы пералічвалі, яны не тое, што за мір на любых умовах, яны за перамогу Украіны, яны дакладна за перамогу Украіны, і голас на самой справе гучыць досыць громка. І нават Джорджа Мелоні, якая, ну, узначальвае правую партыю, вельмі правую партыю, і, ну, напрыклад, не вельмі мне падабаецца, што зараз робіцца ва ўнутранай палітыцы Італіі, але што датычыць дапамогі Украіне, ну, там яна, як бы, паводзіць сябе выключна правільна, выключна добра і гэтак далей. А вось мужчыны, частка мужчын, якія як быццам такі мачо, як там, напрыклад, Орбан, альбо той жа Трамп, яны якраз пра мір, там любымі шляхамі, пра тое, што, значыць, хопіць ужо ваяваць, што давайце заключам мір. Вось Орбан зараз рабіў свой гэты ваяж, і Трамп гаворыць, што вось калі ён будзе прэзідэнтам, ён будзе пра гэта гаварыць. І вось мы думаем, можем думаць згодна са стэрэатыпамі, што вось гэта жанчыны заўсёды будуць за мір на любых умовах. Але не, мы бачым, што гэта не так, і я думаю, што гэта таму, што вось тыя жанчыны, якіх мы пералічылі, яны дакладна разумеюць, што ёсць агрэсар, а ёсць ахвяра. І яны не гавораць агрэсару і ахвяре, а давайце вы зараз памірыцеся і там будзеце сябраваць. Яны разумеюць, што гэта немагчыма без пэўных умоў. І вось адлічаць ахвяру ад агрэсара, я думаю, гэта і у сусветнай палітыцы, як бы гэта вельмі правільна. Я вот, глядзіце, просто каб ну, вот, накал такі надаць, яшчэ раз нагадаю словы: на Западе женщина разнузданная ведьма, она хохочет, ничего не боится, ведет себя вызывающе. Ну, мы, конечно, по-першае, беларусы гэта люди заходняй цывілізацыі, по-першае. По-другое, мы зараз знаходзімся, ну, фактычна лічы, на Захадзе, у самым вот... можно сказать, кубле вот гэтых вот страсцей усіх. І што мы бачым? Зараз две жанчыны, дзяўчыны сталі кіраўніцамі координацыйнай рады, спікеркай і віцэ-спікеркай. Чаго чакаць? Вот мы уже убачим гэта, хохочет, ничего не боится, зовет себя вызывающе. Ну, жарты жартамі, але я да чаго хацеў сказаць. Ведаеце, я калі прачытаў гэтую навіну, што вось абраныя былі две гэтыя выдатныя дзяўчыны, я, дарэчы, і одну і другую даўно ведаю, з 20-го года, там, можа, з 19-го нават, і выдатныя у сваёй галіне людзі і апантаныя. Ну, а ўсё адно я падумаў: о, цікава, клас. І падумаў, што потым, а вот калі б двух мужикоў выбралі, я б не подумал, цікава, класс, там увогуле как бы никакой реакции на это не было. Ну, выбрали и выбрали, как бы нормальная ситуация. А тут в любом выпадку, ну, как бы это мне так, притягнуло увагу так. И так думаю, это вот
что вот я тут не дапрацоўваеце вы вот со мной ці вот что гэта Не наадварот, вы заўважылі гэты сучасны тренд. Гэта на самой справе яшчэ не норма. Гэта такі тренд, які паказвае, што Беларусь сучасная краіна і маю на ўвазе перш за ўсё пра дэмакратычную частку Беларусі. Там гэта не норма, гэта не было б норма нават не ведаю для тых краін, які ўзначальваюць там гэтыя рэйтынгі гендернай роўнасці. Для іх гэта было б таксама дасягненне. Вось памятаеце, мы калі гаварылі з вами пра квоты у коордынацыйную раду, вы вось таксама у вас было такой, не ведаю, можа такое не пужайцеся нічога, маю на ўвазе была такая што можа там жанчын гэтых набралі перш за ўсё для квот і яны будуць нябачнымі і ніхто там не будзе не ўсіх але пэўную частку каб вот эту баланс квоту неабходную набраць. Вось, да, было такое апасенне. А вось мы убачылі, што жанчыны як бы яны заўважныя у сучаснай палітыцы. Але я б яшчэ не рабіла бы канчаткова бы ніякіх зараз бы вынікаў. Я скажу шчыра, мне не вельмі падабаецца тое, што зараз робіцца ў коордынацыйным савеце. Усё ж таки у мяне было такое нейкае іншае уяўленне пра сапраўдную дэмакратыю, што гэта не толькі калі большасць штосьці вырашыла, а гэта калі менавіта улік думак усіх, хто прадстаўляе зараз дэмакратычную Беларусь. Але тое, што гэта будуць дзве жанчыны, спікерка і віцэ-спікерка, падказвае мне, што справа ў іх будзе нялёгкая, будзе не вельмі такая удзячная, а дакладна не будзе грашовая, ресурсаў там, вось я часта чула пра тое, што там зусім няма ресурсаў. Калі гэта узначалілі дзве жанчыны, так, значыць, з ресурсамі... Значыць, ресурсаў няма. Ресурсаў там на самой справе няма, і лёгка ім не будзе. І зараз, я думаю, не толькі ў мяне, а ў шмат каго ёсць ужо пэўнае расчараванне, і гэтым жанчынам прыйдзецца у тым ліку мяняць гэтую сітуацыю. Паглядзім, як яны будуць гэта рабіць. Мне б яшчэ вельмі хацелася, каб яны ўсё ж такі гаварылі і пра праблемы гендернай роўнасці, менавіта пра сацыяльную групу мужчын і сацыяльную групу жанчын, і каб, не ведаю, спрыялі там прыняццю, распрацоўцы такіх гендерна адчувальных законаў, там, дзе вось гэты комплексны гендерны падыход, каб ён там быў. У мяне як бы спадзяванні высокія, але і разумею, што нелёгка ім будзе. Адразу пасля нашага эфіра з Ірынай Сідорскай у нас будзе эфір, у якім возьмуць удзел і спікерка коордынацыйнай рады Анжэліка Мельнікова і віцэ-спікерка КР Стася Гліннік, таму перададзім ім гэтае пытанне. Але скажыце, але ўсё ж таки прызначэнне накіруючыя пасады, умоўна кажучы, пасады умоўна, але тым не менш, абранне двух дзяўчат на гэтыя пазіцыі. Гэта ўжо гендерная роўнасць ці яшчэ не? Не, гэта яшчэ не гендерная роўнасць, але гэта пэўны захад у бок гендернай роўнасці. Гэта будзе паказваць нам ролевыя мадэлі, што жанчыны могуць быць і тут, што яны могуць выконваць і такія ролі. Мне хочацца вось яшчэ раз, каб яны былі гендерна адчувальнымі і каб, канешне, яны былі самастойнымі. Бо калі мы гаворым, вось пра ўладу Лукашэнкі, у парламенце там колькі? 1/3, здаецца, жанчын. Але зразумела, што яны там пастаўлены, у іх няма ніякай самастойнасці, і яны выконваюць тое, значыць, што вось яны пастаўлены выконваць. Я спадзяюся, што і Анжэліка, і Стася будуць самастойнымі палітычнымі фігурамі і будуць працаваць у тым ліку на карысць гендернай роўнасці. Бо гендерная роўнасць – гэта такая неад'емная частка дэмакратыі. Так, на жаль, нам трэба ўжо завяршаць. Адзінае, што адну тэму хацеў бы просто закінуць, спытацца. Мае моя любимая, мае на дачыненне ці не мае да нашай тэматыкі, але ты не ведаеш, паколькі ўсё ж таки гэтую тэму нам падкінула Святлана Ціхановская, то ўсё ж таки да пэўнае такое можна прыцягнуць. Пасля замаху на Трампа
Святлана Тихановская у тым ліку скіравала сваё пасланне і Трампу і выказалася з нагоды гэтага замаху. Как бы нават прогучалі такія словы, что там Тихановская падтрымала Трампа, ну можа моральна і падтрымала, это ж не значит, что яна его сказала, что Трамп наш прэзідэнт, умоўна кажучы, але тым не менш гэта лідарка падтрымала, выказала сваё меркаванне з нагоды вось такой падзеі. Варта звяртаць на гэта увагу, ці это просто нармальная з'ява, якая павінна быць у павінна быць і ўсё, што тут такого. Гэта нармальная з'ява, гэта паказвае, што Святлана Тихановская глядзіць не пра стэрэатыпы, што яна вось бачыць, што на самой справе Трамп быў ахвярай у гэтай сітуацыі, і на самой справе вельмі добра, што ўсё так скончылася, але гэта была вельмі рызыкоўная сітуацыя, і яна выказалась і ў яго падтрымку, бо зразумела, вось яшчэ раз ён там быў ахвярай, а па-другое, яна выказалася за тое, што мы павінны быць у бяспечных умовах, што пра тое, што кожны чалавек і Трамп у тым ліку маюць права на бяспечнае асяроддзе. Тут я бы вось напэўна таму, што я не палітык, я магу сказаць менавіта як экспертка, трэба ўсё ж такі забараняць зброю ў Злучаных Штатах Амерыкі. Бо калі зброю можа мець кожны чалавек, у тым ліку мы бачым і там і аўтаматы зусім маладыя людзі, тады на самой справе гэта не можа быць бяспечнай краінай. І якраз Трамп заўсёды быў супраць забароны зброі, заўсёды менавіта дэмакраты выступалі за тое, каб альбо лімітаваць, альбо поўнасцю прыбраць вось гэтае свабоднае валоданне зброі. Я думаю, што яшчэ раз трэба ўсё ж такі амерыканскаму грамадству на гэтую тэму параіцца і зразумець, што зараз ты можаш быць вооружен да зубоў, але і можаш быць кандыдатам у прэзідэнты, але калі ў людзей ёсць зброя, гэта можа кончыцца, на жаль, так вельмі сумна. Спрэчнае пытанне, ведаеце, вельмі рознае стаўленне і заканадаўства наконт зброі у асобных штатах ЗША. І, напрыкладу, у Тэхасе, я просто там быў, магу параўнаць, дзе зброя гэта нармальная з'ява, яна ёсць у кожнага і, в прынцыпе, там лічыцца так, што яна мусіць быць у кожнага. Ты спакойна пакідаеш машыну, ты спокойно покидаешь у машине, что хочешь, идешь у краму, и никто ее не чапае. Потому что там ведаюць вот гэтыя ўсе валацугі, там ці яшчэ што хто-небудзь, бо калі што, выйдзе гаспадар і шмальне са зброю, якая яга ёсць. А зусім непадалёк, у тым же самым Сан-Франциско, да прыкладу, там у машыне на вуліцы нельга пакінуць нічога, нават у багажніку, таму што абавязкова ускрыюць машыну. Нават я ведаю беларусаў, якія забыліся пра гэта, у машыне пакінулі свае рэчы і ў выніку засталіся без дакументаў, без грошаў, без нічога, ўжо пра рэчы нічога не кажам. Вот вам і калі ласка. Тое, што тут ёсць як бы пра што разважаць, я з вами цалкам згодная, але зараз вы ўсё ж такі разважаеце менавіта як гаспадар гэтай зброі. А вось у данным выпадку і Трамп, і іншыя людзі, у іх не было зброі. Яны былі, як бы, вось яны залежалі ад тых, у каго гэтая зброя ёсць. А нас яшчэ класік, хаця і расійскі, навучыў, што калі ружо вісіць на сцяне, калісьці яно выстрэліць. І я разумею, што зараз многія людзі ў цяжкім эмацыйным стане, і яны могуць зрабіць тое, што самі як бы потым здзіўляюцца і будуць думаць, а чаго я гэта зрабіў. Таму у мяне іншая пазіцыя, і вось калі мы гаворым, што Амерыка палярызаваная, так, і па гэтаму пытанню таксама, але ўсё ж такі нейкія кампрамісы, кансэнсусы тут трэба, і тое, што так было здаўна, гэта ж не значыць, што так будзе заўсёды. Можа, калісьці гэта адпавядала стану Амерыкі, а зараз, можа, ўжо і не зусім адпавядае.
Ну что ж, на жаль, нам трэба завершаць нашу размову. Валентина Ярашова написала: навошта пісаць такія загалоўкі, калі размова ідзе зусім пра іншае. Гэта непавага да сваёй аўдыторыі. Спадарыня Валентина, пры ўсёй павазе, читаю загаловак: Тихановская падтрымала Трампа, абнаўленне дэмсіл, Лукашенко супраць анімэ. Можете перагледзець наш эфир і про аніме, косплей і як чаму это не падабаецца Лукашенко і лукашыстам мы гаварылі, про абнаўленне дэмсіл і выборы кіраўніцтва координацыйнай рады гаварылі, і Тихановскую і Трампа таксама гаварылі, а апроч таго яшчэ закранули шмат іншых цікавых тэм. Так што дзе тут непавага? Можа просто трэба быць больш уважлівымі і не кідацца адразу на пачатку праграмы з нейкімі каментарамі, якія потым выглядаюць, ну скажем так, не зусім адпаведна. Дзякуй вялікі усім, дзякуй нашай экспертцы Ірына Сідорская, гендерная даследчыца, была у галаве гэтай нашай праграмы. Як звычайна. У нас з вами дуэт. Двухгаловы так. Дзякуй вялікі, Зміцер Лукашук і Ірына Сідорская. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь.